Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої хлопчики і дзяўчынкі. З вами Усмешка і час казки. Чорная паласа. Ліс Эван і ягоны сабака ўсё рабілі разам. Гулялі разам у гульні. Каштавалі разам слодачы. Слухалі разам музыку і вандравалі. Сябры былі разам і зімой, і летам. Сябры былі разам цэлыя дні. А найбольш ім падабалася разам працаваць у квяцістым садзе Эвана. Усё, што яны там сажалі, вырастала вялікім і прыгожым, як неба над галавой. Але аднойчы сталася штосьці непапраўнае. Эван страціў сябра. Ліс пахаваў свайго сабаку у адным з куткоў саду, і ўсё змянілася. Жыццё ліса згубіла сэнс. Эван перастаў выходзіць вонкі. Без найлепшага сябра ў садзе стала пуста і адзінока. Аднаго разу Эван схапіў матыку і ад злосці расшкуматаў ёй усе расліны ў садзе. Пасля пашаткаваў іх бы капусту і пакідаў у яміну. Аднак, як не будзе тое, дык будзе штосьці другое. Прараслі і пацягнуліся да неба новыя расліны, зелле. Гідкія, колкія, цярністыя, смярдзючыя. Акурат такія, як патрэбныя былі Эвану. І ён пачаў імі апекавацца. Як сад перастаў радаваць Эвана, дык трэба было ператварыць яго ў найагіднейшае і найсамотнейшае месца ў свеце. І сталася так.
Неяк ліс заўважыў, што пад плотам ягоны сад пралез гарбузовы парастак і замахнуўся на яго сваёй матыкай, але паглядзеў на тыя калючыя сцябліны, пульхныя лісты да павуціністыя закуткі вусікаў. Ай, хай расце. Гарбузовыя парасткі сапраўды раслі. Эван паліваў іх і праполваў ад зелля, і парасткам гэта падабалася. Восенню, калі вечары сталі халаднейшыя, ліс адчуў старое забытае ўзрушэнне. Пачынаўся кірмашовы тыдзень. Эван пагрузіў гарбуза ў машыну і паехаў у горад на восеньскі кірмаш. І вось на кірмашы ліс узважыў свой гарбуз, каб узяць удзел у конкурсе гародніны. Пасля пракаціўся на вясёлых атракцыёнах, і падмацаваўся з лодачамі. Пабачыўся ўрэшце са старымі сябрамі. Усё было не так, як раней, але ж прыемна было ўзгадаць старое. Гарбуз Эвана заняў 3е месца. Суддзя сказаў: прыз на выбар 100 рублёў або аднаго шчанюка з гэтай скрынкі. Выбіраю грошы, вырашыў Эван. Але, пайшоўшы па прыз, пачуў, што ў скрынцы нехта скрабецца. Нічога ж не здарыцца, калі я проста пагляджу, падумаў ліс. У той дзень з кірмаша Эван вярнуўся не адзін. Здаецца, гэта будзе новы сябар Эвана. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!